Усім прывітанне. Гэта культурная сядзіба, сумесны падкаст Еўрарадыё і арт-сядзібы. Выпуск нумар 33. ЗЗ. Алексей Сапрыкін. Павел Свердлоў. І пустое крэсла. Ну ладно, пустое. У нас сёння ў гасцях будзе наш Зміцер Михайлов Войцешкевич. Зміцер Войцешкевич, адзін з самых таленавітых і адзін з самых сціплых музыкаў, які зараз паркуецца недзе на вуліцы Карла Маркса. Ну, тут зразумела, складана, можна просто павесіцца. Я зараз таксама потрапіў у пастку, тому что я стаў на машине. Стаў на машине. Это администрацыйное правопарушение. Не-не-не. И там есть каля соседнего дома такое выделенное парковочное место, которое было вольным. И коли туды приедет машина, и она не сможет туды потрапить, потому что я замкну. О, привітанне, Зміцер. Мы якраз говорим про складанности парковки у нашем дворе. Алексей, признайся, час от часу паркуешься ты на местах для людей з інваліднасцю? Не. У меня шмат сяброў з інваліднасцю, тому я не могу гэта сабе дазволіць. Не можаш. Ну добра, карацей, пачынаем мы, як заўжды, з культурных навінак, да якіх мы пяройдзем літаральна праз 8 секунд. Вяртаемся ў студыю. Ну, да, што толькі я згаліў вусы, мяне прымусілі. Да? Мне посивели. Что-то мне так уже не первый раз. Что это, говорит, постарел ты, Войцешкевич, говорят. Усы сивели. Вот так. А коли поголиться... Надо сбрить усы. На лысо, як Маяковский. Сівізны тады не будзе бачна. Не, ну голова как раз нормальная, а усы посивели. Голова нормальная. Это галоўнае. Каб 40 гадоў была нормальная голова. Я так лічу. Галоўна, каб працавала добра. Так, культурныя навінкі. Што ж, навіны, ну, што, нас чакае на гэтым тыдні Міжнародны дзень роднай мовы? Ага. Міжнародны дзень роднай мовы. Это ўжо на гэтым тыдні. Это ўжо на гэтым тыдні. 21 лютага звычайна адзначаецца ў свеце. Я не ведаю, як у іншых краінах, але ў Беларусі даволі такі вялікая ўвага надаецца гэтаму святу. І розныя мерапрыемствы. 21 будзе стэндап па-беларуску, а 22 будзе вялікі мова фэсту. Я б сказаў, што вялікая ўвага гэтаму мерапрыемству надаецца грамадствам неабыякавым такім. Так. Вот. У меня 4 концерты плануются. 22-го? 21-го. 22-го. Ну, я 3 зрабіў. 4-й пришлось уже не уписывать. Концерты з нагоды Дня роднай мовы ці з нагоды Дня роднай мовы? 23 лютага. Не, Газманов у Палацы Республики. З Газмановым не канкурыруе. Не, Дзень роднай мовы. Зміцер, рады чуць, што вы дагэтуль вельмі запатрабаваны артыст. У мяне, калі шчыра, не было сумневаў нават, але калі чуеш пацвярджэнне гэтага, то ну, ўжо так трэба думаць пра душу, пра як бы на спакойнікі такія. Ну, нам только снится. Калі працую на розных карпаратыўных і там вясельных мерапрыемствах са Змітром Войцешкевічам, ведаю, магу з дакладнасцю сказаць, што чалавек, які проста робіць... Першы стэндапер беларускі музычны. Так. Шоу, што варта запрашаць яго часцей. Я яшчэ з першага па шостае Шалкевіча была такая... Вы не адмініце звання першага стэндапера. Одна жанчына да мяне прыйшла і скажа, правядзі вяселле. Я говорю, ідзі к Шалкевічу, што я буду тут? У яго язык без костак. Яна кажа, Шалкевіч быў першае вяселле вёў, не пашанцаваў. Мне не пашанцаваў. Ясно. Можете до мяне накіроваць. Шалкевича на веселье больше не запрашаем. Так себе тамада. А все ж таки, вернемся до новинки. Так. Разумеешь, что все классно и весело у нас. Зміцер, это просто у нас первая частка программы. Кожен розповідає новинку. Добре, давай. Ведаеце, попереджу вас, Алексей, але треба зараз сказав, раніця сказав. Добре. День родной мовы. День родной мовы. 22-го. Ок 16. Цілий день там буде з години дня до 10 вечора. Трэба будзе абавязкова размаўляць па-беларуску. Іначай... Навошта? Іначай... Я вось не ведаю, навошта... Попросишь чаю там на дне родной мовы, разумеешь? Дайте мне чаю, пожалуйста. Я думаю, что... Одразу, что вы сказали? У нас 2 родных мовы. Размаўляйте по-беларуску. Выкликать аховую. Ну, а то выкликам на вас ахову за эту русскую мову, да? Так будет, признайся. Наврать. Ну, правильно. Я думаю, день что... родной мовы, а не день беларускай мовы, правильно? У кожнага своя. Так, але збольшага вось все будзе па-беларуску. Нават тыя гурты і выканаўцы, якія спяваюць і рускамоўныя, і беларускамоўныя песні, яны будуць спяваць
толькі беларускамоўныя свае песні. Тая ж Лера Яскевіч, напрыклад. Просто была такая спакуса інвертнуць гэтую сітуацыю, якая адбылася на мінулым тыдні. Ну, У так, краме «Коммунарка» хлопец папрасіў замовіў Дарэчы, мой знаёмы, мой калега, мы граем з ім у адным спектаклі. Ух ты, круто. Ён яшчэ і акцёр. Так. Журналіст таксама, твой калега. Многастаночнік. Наш калега, можа яшчэ і музыка. Віцер, ну, дарэчы, а вось ці здараліся ў вас такія у жыцці падзеі непрыемныя, калі вы па-беларуску да каго-небудзь, а вам казалі размаўляйце на нармальнай чалавеческай Ну, мне асабіста не было. Так, я стараюся там ўсё ж такі збольшай запраўляцца, дзякуючы там ініцыятывам пэўных сетак і на Белнафтахіміі, і нават на Руснефть, таксама па-беларуску. Відаць, што апошні раз я запраўляўся, яны замест 30 рублей мне поўны бак налілі. Чуть не зразумелі. І, ну, то есть я даў 30 рублей, там нешта з калонкай было, яны мне заправілі поўны бак. Я прыйшоў, ребята, девушки, вам трэба доплаціць, сэнсе я прыйшоў, грошы прынёс. І, может быть, это по нейкім паспрыяла, то, што яны так это заправілі мяне. Не было адказу. Так яны взялі грошай? Ну, так, я прапанаваў грошы, таму што я запытаў, я мог бы съехаць, яна сказала, міліцыя вас дагнала бы, так што добра, што сэкономіў час. Я думаю, тут уже сказаць, размаўляйце па-беларуску, это выгодна, можна заправіць поўны бак замест... Не, трэба было доплаціць, но уже доплаціў. Не, розныя сітуацыі у мяне былі, калі там па-беларуску размаўляеш, напрыклад, з таксоўшчыкам, і он менш цябе грошай бярэ. Блин. Все ж таки размаўляць па-беларуску это выгодна. Может, доживем до того часу, калі просто будем размаўляць по-беларуску. А пакуль что это выгодно. Так, моя новинка. На стыке культуры и масс-культа. На Первом канале у России есть такая программа «Клуб веселых и знаходлівых». Ага. І команда з Магілёва «Доктор Хаус» дэбютавала. Вось гэты самы расійскі телек, да, які глядзіць паўсюль вся Россия. Дебютавала там, выйшла ў наступны тур з 3-го месца, што правда, але 3 каманды выходзіла. Быў ЭТР. Быў ЭТР, да, і 15 лютага гэту гульню мусілі паказваць па АНТ, па беларускім тэлеканале, які, і, господи, як это сказаў Лукашенко, базуецца на першым, на ОРТ, он сказаў, ну, але это першы канал. І вось уключаюць усе тэлевізары, а ніякага КВЗ няма, ідзе нейкая іншая праграма. Што такое? АНТ кажа, тэхнічны збой адбыўся. Ну, а які тэхнічны збой адбыўся? Я так думаю, што ўся справа ў жартачках, которые там просто плотнасць жартаў пра інтэграцыю Беларусі, России, Лукашенко і все такое там просто зашкальвала, реально. Вось я тут некаторыя жарты набраў. Давай, будем смеяться зараз, значит. Не ведаю, значится. Вось стаят 2 хлопцы, один кажа, мы уже 3 дні ў Москве, ты ўжо працу знайшоў сабе, ну, это ж без беларускіх хлопцаў, чаму яны ў Москву прыехалі працу, да? А он кажа, да я не по гэтых справах, я прыехаў сюды з дзяўчынай пазнаёміцца з нармальнай. Он кажа, ты дурань, што ли, тут у Москве ўсе ведаюць, што з беларусамі нельга, мы ж браты. Ладно. Так, значит... Давай еще. Что так было? Самая крутая была шутка такая. Выходзіць хлопец на сцену і кажа, а зараз я абвяшчаю вынікі выбараў прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. І прэзідэнтам Рэспублікі Беларусь стаў Александр Егорович Лукашенко. Все пачынаюць пляскаць у ладкі. Тут да яго выбегае ззаду нейкі хлопец, такі нешта шэпче на вуха. І ты, ой, і адкрывае каперту з вынікам выбараў. Ну, каб паглядзець, што там. Так, не вельмі смешна, да? Это было б смешна, калі б не было так сумна, насамрэч. Ладно, ну вось такі КВЗ, вось такі быў КВЗ. Просто мы яшчэ сонныя, мне здаецца. Да, і вось яго чамусьці не паказалі праз тэхнічную памылку на тэлеканале. Гэта як выпадак з ліфтам і партрэтам. А, пра ліфт і партрет быў этот флешмоб. Не, да. Ну, не. Пранкеры повесили фоточку, я вот зараз слухаю. Ну, это было, як бы это сказать, пародия на расійскі пранк з Пуціным. Вось, але, в принципе, мне спадабалася.
канешне Мне спадабаўся апошні кадр, калі партрэт я падае апошняе не просто. даглядзеў, ён упаў, да? А я не наглядзеў таксама. Такое не бывае просто. Это фантастычны Адклеіўся. навукова у вас ус, а у вас партрэт адклеіўся ў ліфце. Навукова-фантастычны магілёўскі ліфт трасецца ўвесь, ну што там утрымаецца. Вось навукова-фантастычнае кіно. Ну я не ведаю, каб я пабачыў такое ў ліфце, я відаць таксама плахаў бы там, заржал бы, што б я сказаў. А вандалізм? Не? Что вандализм? А это ж наоборот. Кто? Это лифт завандалили? Не-не-не, ну вандалізмам Это его заняўся? освинтили? Заняўся портретом? вандалізмам у гэтай сітуацыі? А, не, ну я... Не, я думаю, у нас все ж таки в Беларусі можна было, я думаю, зараз кого б можна было повесить? Вот. Повесить в яким сенсе? В лифте. Повесить в лифте. И вот Господи, я прости. думаю, что по-доброму так вот такие великий портрет, конечно, Солодуха есть на рекламных этих так объявках, но великий портрет повесить, это было бы, конечно, Сладуха ура. щиро порадовал людей, Так, здаецца. так, Своей потому что он все-таки Саша хороший, искрометной усмешкой. белозубый. Белазубы. Біла зубай. Крыху не натуральна, дарэчы, мне здаецца. Слухайце, ну я заўжды гляджу на это зубы, а яшчэ сама калі Алексееў, памятаеце, прыязджаў на Еўрабачанне да нас, у яго ўвогуле такія зубы, такі кантраст. А можа, это просто я зайздрошчу, грошай няма, такія сабе зробіць. Дорага. Я не ведаю, что вам сказать. Я хожу до зубного раз на полгода, и ну, была прапанова поставить такие, как до Солодухи, но мы сошлись на тем, что натуральное лепш. Так. Зміцер Вайцюшкевич, за натуральное. Черт. Я просто, разумеется, на вот этой хвале КВЗ я далее валюсь. Зміцер, ваша новинка. Ну, мне нема, я лепш анекдот расскажу. О, цудоўна. Я как раз старый анекдот ризикуйте. про Москву, и вот, может быть, сказать, что идут 4 КВНщика. Не ведаю, наколькі зараз меня тут это... Белорусский вокзал, по Тверской, они идут все эти... 4 человека. Вось, идут они такие, и тут эти спартаковские болельщики. Кто ты такой? Откуда ты взялся? Говорит, я кто? Кто я? Кто я? Я москвач. Вот. Тресь в лоб. Да. А другой пытается, а ты кто такой? Кто ты такой? Откуда ты тут взялся? Откуда нарисовался? Мля. Говорит, я кто? Я ягоный брат. Третий. Да. Третьего. А ты кто такой? Говорит, ладно, ляпи уже. А четвертый? А четвертый... Четвертый збег. Не верю, что белорусы... Так що, ну, навіны, да, таких асаблівых навін, ну, в прынцыпе, яны паўсюль адносна аднолькавыя, я стараюся, ну, як бы так не звяртаць увагу на... Зміцер, ну я тогда расскажу новину про вас. Давайте. 8 сакавіка. 8 сакавіка! Ну, и это, конечно. Куда? И это, але в ДК Шарко. Так, традыцыйна. Традыцыйна канцэрт Змітра Вайцюшкевіча, які называецца «Паравоз кахання». Мне здаецца, што не традыцыйна называецца «Паравоз кахання». Гэта праграма прысвечана Да, 85годдзю са дня нараджэння Рыгора Барадуліна. Мы вырашылі вот такім чынам, гэты год як бы юбілей, не як бы, а ён юбілейны для Барадуліна і для Караткевіча, магчыма, яшчэ для кагосьці. Мне на ўсялякі выпадак ёсць праграма і на Караткевіча, і на Барадуліна. Змітра Вайцюшкевіча на ўсялякі выпадак. Ёсць песні і на вершы Караткевіча, і на вершы Барадуліна, і яшчэ ў кого-то Шмат можа яшчэ, быць так, яшчэ будуць зараз новыя праекты. 8 сакавіка, між іншым, вчора я павесіў фоточку, канцэрт в офісе, такая акцыя традыцыйная. І сёння пашлі першыя званочки. Вот так что... Корпоративы. Так, азалачаемся, так что, ребята, яшчэ ёсць вольны час. Вось з 1 по 5 можна позвонить. Скарыстаць. Вот это новина. Офіс. Так, так. Ну, мы не супраць рэкламы беларускай. В стрынгах. Вот тут я збіраўся пасля эфіра дамовіцца, але як пачуў пра стрынгі, то... Жартую. Чаму не? Может быть, вашим дзяўчатам будзе прыемна? Ну, такога яны не бачылі дакладна. І не чулі. І не чулі. Але, дарэчы, нашы дзяўчаты нам аднойчы на 23-го замовілі стрыпцізёршу. Вы адзначаеце 23? Ну, а калісьці замовілі там, да? І было канфузна, калі шчыра скажу. Нешта так яна зайшла, пакруцілася, павярцялася і... А вон, нашему гукарэжысёру Петровичу, мне здаецца, спадабалася. Ну, вось адзін, в прынцыпе, хто ацаніў. Сябры, пераходзім да другой часткі нашага падкаста. Гэта размова са Змітром Вайцюшкевічам. Да.
Все. Ну, хаця з-пад стола-то не бачно. Ну, У чым там. Не, Можа, мы не, не, я як не- это знатакі, што зікалічныя. Калі карцінка на экране, трэба встаць, а там все... Все. ну табе, Забылись. канешне, Забылись больш бачна. Зміцер, згадалі ўжо мы пра Рыгора Барадуліна. Праграма «Паравоз кахання» ў 2004 годзе яшчэ створаная яшчэ. То есть ей уже там 16 годов. 16 гадоў, да, капец. Паравоз, як- все ідзе. В камуне остановка. Всё катаецца. Як ляціць час. Ну, але гаспадар Рыгор быў яшчэ тады жывы. І я думаю, што вы, калі працавалі над праграмай, відаць, ну, стасункаваліся з ім. Мгм. Ён напісаў две эпіграмы Час. да майго партрэта. Ну, адну ён як бы так не толькі пра мяне, ну вот як бы адну сказаў: такі і мёртвай сучцы ў цісне, і манашку гаворыць. Ну, то не... А другая, ну я буду, мы перарабілі яе, ён зрабіў так, значит, напісаў эпіграму да партрэта. Ну я ўжо магу зараз расказваць, ужо в прынцыпе як бы тут не то, што самолюбаванне Салахінскае, але ён сказаў так: агонь у паглядзе і ледзі ў адпадзе. Ну, это хаця б вершавана. Але, да, дзядзька Рыгор быў вядомы такі востры на язык чалавек. Ёсць зборнік з дубавецця, здаецца, Мне называецца. падабалася. Я менавіта там Вушацкага фальклору. прачытаў, што мама ягоная любіла такія вострыя словы, як «пацалуй мяне туды», а мне было сорамна, што моя мама таксама казала такое. Альбо Дзімка, я кажу: мама, я красивы, калі там хадзіў там 16 гадоў, качаўся, там як бы подтягивался. Я говорю: мама, я красивый, калі люстэрка стаяла. Мама говорила: як срака праз вакно. Ось. І это я прочитал у Барадуліна і думаю: божечки, якое счастье, у меня нормальная мама. Ну вот правильно, вот ізноў такая трагедыя нармальных беларусаў. Растуць у рускамоўным асяроддзі, і это ўсе рускія словы, яны нармальныя, як бы просто чуем іх там-сям, да? А нармальныя беларускія выразы рэжуць вуха. Это я... Ну, Барадулін казаў, што ў беларускай мове брыдкіх словаў няма. А это что, брыдкае слово? Не, так я вот я кажу про гэта, што можна... У нас брыдкія словы все з рускай мовы прыйшлі. Я так разумею гэты канцэпт. Потому что, калі шчыра, час ад часу всякие ситуации даводзіцца кого-нибудь і прыкласці нормально, як бы, словом. Это вельмі такая цікавая пазіцыя. У нас мова чыстая, а з рускай мовы брудную прыйшлі, мы з вашай будзем. Лаянка ўся. Ну, так я хацеў ўсё ж таки запытацца, як бы я не ведаю, вось ці было якое-нибудь праслухоўванне гэтай праграмы? Ну вот першаму там Рыгору Барадуліну паслухаць песні якія. І ён там: это мне не падабаецца, это падабаецца, это нормально, это перапішы там. Ну, калі згадаць падзеі 16-гадовай даўніны, це была поўная свабода творчасці. Ну, свабода творчасці, і яшчэ я, у прынцыпе, прасіў дапісаць нешта. То есть, як бы ён... Я просто выбраў вершы, якія мне там у мяне адгукваліся, тое, што мне там цікава было. Пані трошкі ў гадах, хіт, ну і іншыя песні. Пра 16 гадоў цяпер... І Барадулін якраз такі... Мне было неяк неёмка прасіць народного паэта, а можна припевчик тут придумать які-нибудь. Плюс придумали гісторыю увекавечыць голас на дыску, тому что вот была моя ідэя, каб ён паміж песнямі придумал такія кароткія, як это, фражки, не фражки, ну, звязки паміж песнямі, ці па назвах там. З кожным годам ты старееш, а ў сябе ўсё хлусіш, што мудрэеш. Ну, такія такого кшталту перад кожнай песняй. Таму і пасля мы запісалі голас Бураўкіна, таксама ёсць голас Владимира Некляева, і Адам Глобус чытаў у японскім праекце Хоку, вось, ціхайку, вось. Это одно и то же. Ну, а може і є тонкая розніца. Вось, таму в этом сэнсе, як бы, ну, вот такі літаратурна-музычны праект з Барадуліным, ён больш, конечно, Рыгорович контактаваў з Алесем Камоцкім, і дзякуючы Алесю Камоцкаму я пазнаёмся з Рыгором Барадуліным. І мы хадзілі, ён так як бы расказваў, мне было дзіўна, як ён расказваў, як яны з Володей Караткевічем выпівалі. Ну, ё-моё, як это народны паэт з такім народным Караткевічем любімым і піле. Пасля я паглядзеў польскі фільм пра паэта Рафала Ваячка, дзе была таксама сцена, значит, такая, можна сказаць, што хрэстаматыйная сцена, калі разбілася бутэлька каньяка ці гарэлкі. Яны, тыя маладыя польскія паэты,
пачалі это выпіваць са стола, вот як бы той, што ну таму што не прападаць же Сёрбаць. добро. І прынцыпе падобная гісторыя. Барадулін вот так з моста мне просто расказаў, што вот у іх разбілася. Ну вот так. Легендарна. Так, Абсолютно. я дзесьці чуў, што Караткевіч быў аматарам. Ну, то І всё. калі яны з'язджалі Чулі. кудысьці адпачынак там у Ялту там ці куды. Але апошняе, што мне засела ў галаву, это то, што Караткевіч Андрагін. Я не ведаю адкуль. Это нейкая з часопіса нашай гісторыі ці што? Мадэль Андрагін? Ну, не модель, а просто. Вот что это такое? Я не памятаю. Ці з Фейсбуку нехта ляпнуў. І мне это перакрыла ўсё. І алкаголь, ну, не літаратуру, што праўда. Днямі... Загуглі, што Так, там, все, што стоп. Ты знаешь. Блин, шкада, жывы эфір не перапішам. Ну і цудоўна. А днямі у Змітра, дарэчы, таксама навіна, выйшаў кліп на песню на вершу Владимира Маяковского. Там вы спяваеце Зміцер па-руску. Так. Ну, я прабачаюся, што я вам распавядаю, Так, калі на ласка. якой мове вы спяваеце. Да? Вось, а побач ідуць там цітры, якія зрабіў Андрэй Хаданович. Это, так разумею, Пераклады? беларускі пераклад. Так, якраз так, год назад. А вот ёсць розніца для вас спяваць па-руску і па-беларуску? Конечно, розница есть. Большасць альбомаў у мяне все ж таки записана по-беларуску. По-руску я писал, потому что, ну, Маяковский, як бы так, ну, оркестр называется. Я уже про это казал, тут ничего нового. Усход-захад оркестр и, ну, як бы... УЗ. Так, трасса в УЗ, всход-заход, там, Зміцер Войцюшкевич, калі ласка, можете это так само прочитать. И я вам скажу, что вот как раз таки напередадні свята родной мовы, на жаль, грамадства или публіка на рускі хутчэй адгукваецца, тому что нам здаецца, это к тому, что трэба вучыць беларускую мову, трэба, ну, як бы ёй дыхаць, каб зразумець. Нам всім здаецца, што ось калі мы там привет, пакуль добранач это ведаем, і мы ўжо як бы так дакладна можам зразумець ці паэзію, ці просто сэнс, ці глыбіню, ці вось гэты флёр беларускі. А калі ты пачынаеш як бы вось спяваць таго ж Маяковскага, людзі, вушы, ну, розная, конечно, публіка, я не пра ўсю кажу, но бывае такое вельмі частая рэакцыя на рускую мову, такая прасцейшая. Ну, то бок просто людзям прасцей успрымаць вобразы па-руску. Ну, Метафоры магчыма, і так, так далей. так. Ну, і это зразумела. Праблема ёсць, і таму якраз таки вот напередадні свята роднай мовы хацеў бы заклікаць вас, ребяты, працэс доўгі, нудны, складаны, але яго трэба рабіць. Я б сказаў, што Вучыце беларускую. праблема не ў тым, што людзі добра разумеюць рускую ў Беларусі. Это как раз таки добра. Няхай сабе. Праблема ў тым, што дрэнна Кепска разумеюць разумець беларускую. Вось у чым. І, ну, тут ёсць, як это сказаць? Але праз калі чалавек дасканалы, яму ўжо няма куды удасканальваць сябе. А нам усім, дзякаваць Богу, ёсць яшчэ куды хаця б вывучыць тую самую беларускую мову. Ну, так просто пад нагамі ляжаць гэтая магчымасць. Бяры і рабі. Все. Але пачакай, вось ёсць жа это нават пэўны пласт людзей, якія прыйшлі там да беларускай мовы праз музыку, праз тыя ж песні вашыя Зміцер, там праз Лявона, там Да, это круто. Я праз песняру. Во, праз песню. Ну, 87-м, господи, як это было? 87-м годзе песняры у поўным складзе, яшчэ вось да ўсіх гэтых там беларускіх, небеларускіх і так далей, прыехалі ў Ліду, і было 2 канцэрта, а мне потом расказалі, што Мулявін тады ў яму узваліўся. Ну, на этом канцэрце я не быў. Ну, яны заспявалі песню «Мой родны кут, як ты мне мілы», як это банальна не гучыць зараз, ну, просто зроблена на такім высачэзным мастацкім узроўні, што просто у мяне там чык, нешта пераключылася, і далей, ну, там все было связано ще з перабудовамі, всякімі новымі аўтобусамі ў Лідзе, якія пачалі з'яўляцца, бел-чырвона-белы сцяг, і так далей, панеслася, і вось, як бы так, як сказаў Ксця Лявон Артурович Вольскі, беларускія всякія справы, гэта як вірус. Калі ты один раз яго падчапіў, з яго немагчыма як бы выйсці. Ну, са мной гэта так. Ну, зараз, да, вірус-то у нас... Вірус — небяспечнае слово. Да. А мой адзін сябра вывучыў англійскую мову, бо слухаў Бітлз з дзяцінства. То бок это нармальны такі шлях. Ну, праз масавую культуру, да, элітарнай. Беларускай. Так? Зміцер, я так разумею, што, ну, што я пра вас ведаю яшчэ, што вы жывеце за горадам. Я за гарадамі жыву. За гарадамі. Таму што ў мяне ёсць Войцюшкі,
гэта аграсядзіба на беразе Нёмана, хутар. Вось. А ёсць яшчэ месца тут недалёка ад Менску, метров 500 ад рэзідэнцыі, так што вот прыкладна так. Па Страшыцкім? Дзе ж яшчэ. Як вам вот як загараднаму жыхару такая зіма, якой фактычна не было? Вось у вас канцэрт, там сустракаем вясну. Так, чого сустракаць? Вон уже... Ну, Завтра плюс 11. З аднаго боку, так, сёння... Не, гэта класна такая швейцарская зіма. Раніцай высыпала, да вечара ўсё ўжо нічога не засталося. Ну, я просто баюся, што можа увесну хав'ернуць. Вось, таму што як бы, ну, жыццё падказвае, што як бы калі нечага там пэўны час не стае, значыць яно потом прыходзіць самы не падыходзячы момант, і як бы вот якраз гэтага баюся. То бок яшчэ... Баланс захоўваецца. Хацелася б балансу. Вось. Але баланс... Ну, в прынцыпе, сэканомілі грошай камунальнікі беларускія, не трэба чысціць соль, пясок. Як бы, ну, нормально. Яны бедныя без працы сядзяць, і это не то, што яны... Копеечка ж ідзе там, пэвна. Я вот думаю, вот ім калі не працуеце, ідзе копеечка ці не ідзе? Калі ідзе, а яны без працы... Да вы запросіце якого-нибудь ЖКХ. Взять вон з вуліцы ў аранжавым этом, прыцягнуць... Там якраз... Там нешта у вас тут традыцыйна будуецца. Ой, да, это жах. Ну, это, ладно, неважно. Спадзяюся, што гэтыя гукі будоўлі не трапляюць да нас у падкаст. Не, у нас тут... Мікрафона ўсе разгорнуты ў іншы бок. То бок, зіма нормальна. Так і вясна нормальна, і восень. Ну, на лыжах, так. Ведаеце, по-моему, месяц назад мне просто, я так признаюся, был на Новый год приезжал Хросны, Стефан Эриксон. Ён Хросны моих дядзей. И как раз 31-го ці 29-го был снег. И он с детьми еще, покуль я ездил там у Евроопт, там у Бярозовку, и он еще с детьми покатался трохи на лыжах. Так что не все так кепско. Треба ловить хоть некому так. Як бы это сказать? Есть снег, катайся. Ну так, были ж жарты, як ты провел лето, говорит, в этот день я хворел. Так что у нас... Як ты правіў зіму? Ну да. Яшчэ ў мяне пытанне, якое, ў прынцыпе, мне задавалі знаёмыя, калі даведаліся, што Зміцер прыйдзе да нас. Зміцер, чаму ўвесь час адбываюцца канцэрты ў адным тым самым месцы, якое называецца... Шарко. Такая імя Шарко, то бок ДК глухіх. Это такі парадокс, рэальны канцэрт у ДК глухіх. Ну, людзей, яны ходзяць на канцэрты, але іх увесь час, як бы, ну, это сказаць, азадачвае. Я скажу. Тут, як бы, я люблю просто такие, ну, вот Нёман. У меня там все стабильно. Вот я ведаю дорогу. То же самое я хочу, каб мой глядач ведаў, куды, дзе пастаяннае месца. Это своеасаблівы той пастаянны тэатр, у які можна прыйсці, дзе можна нармальна прыпаркавацца, нармальна даехаць. Ну, гэта існуе праблема, потому что Палац Рэспублікі ці, не ведаю, верхні горад, там зала ёсць, там праблема, там это платная парковка. У Казу увогуле там, я не магу зразумець, як там людзі паркуюцца. І это мае значэнне, вось, калі з'явіцца які-нибудь зал, які мне будзе падабацца, так, я думаю, можна будзе пераехаць, но я люблю такія прывычныя. Вось 8 закавіка можна і не ісці на канцэрт, а можна просто аддаць падарунак маме, там, любімай, любімаму, і пайсці на канцэрт таго, хто зробіць это якасна. Просто мне увесь час гэта некая трагічная метафора. Ну так, калі толькі пачалі адпускаць забароны, якраз это першыя канцэрты былі ў Шарко. Это ўсё это канцэрт для глухіх і сляпых. І вось, ну да. Так. Вось так у нашай краіне жывем. Метафора на Беларусі, лічу. Ну тогда, я ж кажу, але яна вельмі трагічная. І мне здаецца, што Зміцер всей сваёй творчасцю не заслужыў такіх трагічных метафор, тому што у яго творчасць жыццярадасная, пра каханне, пра вот это вот усё, пра радасць вясны. Ну, збольшага. Ёсць, канешне, і пра трагічнае каханне там, і моя любимая саплівая песня для девочек. Я ішоў да цябе, моя любимая песня з праграмы на вершы Алеся Камоцкага, да, даўно было таксама, перад Барадуліным. Там 3-й, 2-й год. Да, вось.
І значыцца вот так, але ўсё ж таки творчасць такая безвоблачная і весёлая, а тут вот забароны і краіна глухіх і сляпых. Я думаю, что вы зараз як это Згушчаеце кран. Ну это ж я журналіст, що ж мне яшчэ рабіць. Вось. Сміцер, а вот у меня такое пытанне. Вось вы ўжо спрабавалі творчасць сваю ў іншых стылях, акрамя бардаўскай песні ці як аўтарскай? Як Шансон. назваць ваш стыль правільна? Сінгер-сонграйтер. Сапраўдны шансон. Ну, была спроба ў стылі рэп, хіп-хоп. Ну, я могу так признаться, что это такие забавы. Все ж таки, ну, можно там сказать, что я там универсальный, но это я не универсальный. И как спевать хип-хоп, там, быть рэпером, надо, как бы так, ну, быть им. Я все ж таки жить рэпом, там, як бы нюхать нешта, ці там уживать. Но я поколение все ж таки такое больше звязанное с тым, что можно купить на любой заправце. Вось, потому что в рок-н-ролле, ну, як минимум белорусский, можно было такое поколение, кто любил там чарочку, а кто там нешта там уживал то, что мы, звычайно, ну, вот, дякую Богу. Один из российских драматургов, які там нарадзіўся у Іркуцку, якраз мой аднагодак, не памятаю, ну, вельмі вядомы. Его запыталі, як вы, ну, вы живы там, типа, он сказал, да, дякуючи, тому что я только пью, а не там не, наркотики уже, потому что все мои сябры, якія со мной там росли, они уже в іншым свете. Так что я зараз нічого не пропагандую, але про что мы говорили? Так не плануецца я атрымліваю калабарацыя была зараз Саней Шаркуновай, калабарацыя у нас с Мікітай Найдзёнавым будзе, мы уже так год не можем нешта нарадзіць, но нешта народзіцца. Калабарацыя творчая с Віталём Рыжковым, класная будзе песня дагэтуль. Ну, я зараз так схіляюся да року, ці да блюзу в нейкім сэнсе. Ну, бліжэйшы час вы пачуеце некалькі новых джэз таксама не маё, і я не змагу спяваць, і это трэба адчуваць. Шмат музыкі. Ну, я раблю праект электронны зараз. Такое ж. Вылазім з зоны комфорта, як любіць казаць Маша Яр, що Войцішкевич там в этой зоне знаходзіцца. Таксама, ну, вы не пытаеце пра планы. Будзе чарговы дзіцячы праект на вершы беларускага паэта з Магілева, Алексея Пысіна. Ніхто, я думаю, що зараз і не ўзгадае. Ён паэт-франтавік, вельмі класныя вершы. Раю звярнуцца да ягоных паэзій для дзяцей, таму што апошні праект такі вялікі ў маім выпадку быў зроблены 10 гадоў назад. І за гэты час ніхто, скажите мне, хто зараз робіць праекты музычныя для дзетак беларускамоўных. Зноў вяртаемся да свята беларускай мовы. Так что, ребята, на весну плануецца праект для дзяцей. Мне здаецца, што ва ўсіх проста дзеткі падраслі ўжо. Увогуле, гэта даволі распаўсюджаная з'ява ў беларускай культуры. Напрыклад, у Андрэя Хадановича нарадзіліся дзеткі. Малы, ён пачаў пісаць дзіцячыя вершы, рабіць пераклады там і так далей, да? Ну, але ён не музыка. Ён, ну як не музыка? Андрэй Хаданович не музыка. Ён спявае, безумоўна. не музыка. Вось, але, прабач, Андрэй, я не са зла, шчыра. Вось, ну, побач са Змітром Войцюшкевічам, ўсё ж такі, вообще ніхто, амаль не музыка. Да, Зміцер не паэт. Сыдземся на гэтым. Вось, а у вас цікавасць для дзіцячай літаратуры, яна прадыктаваная мотивациями, рознымі мотивациями. По-перше, матэрыялу не хапае. По-другое, ну, я сапраўды сутыкнуўся з вельмі цікавым матэрыялам, які б мне хацелася б, ну, падзяліцца. Каб вакол было там сотні музычных праектаў, зробленыя, по-моему, як бы, ну, що я б сказаў бы класна, я б не лез, я б шукаў бы вольную прастору. А паколькі гэтага не хапае, гэтага мала, я это раблю. Цудоўная ніша, якую трэба запаўняць. Сябры, ну што, Зміцер Войцюшкевич быў сёння ў культурнай сядзібы. Нагадаю, 8 сакавіка канцэрт у ДК Шарко, а з 1 па 5 можна... Па 6 таксама можна ўпісацца. Па 13. Можна патэлефанаваць там, зайсці куды трэба ў сацыяльнай сеткі, знайсці тэлефон і патэлефанаваць, каб Зміцер прыйшоў і зайграў вам святочны канцэрт недзе ў офісе ці
Ну, у офісе. Офісе. короче. Агулам так, у офісе, не у лазні. А, не, Але ў стрынгах. Справа, не, дайте коротенько. Пару годов назад выступал в одной сетцы буйной крам. І там спочатку бухгалтерії, потім там комп'ютерний цех. Тільки з одного поверха на другий, там, як би, це було весело. Не, ну классно, как квест таки. А після Пройди до конца. всіх собрали, і я залез на стол з гітарою. Здравствуй, чужая мі. Жартую. Страшно верится. Размаўлялі мы про музыку, про творчасць, про натхненне, про тое, як жыць у вёсцы па-за горадам, пра вясну, пра творчы план, пра ўсё пераразмаўлялі. Гэта была культурная сядзіба нумар 33. Алексей Сапрыкін. Павел Свердлов. Пачуемся ў наступны панядзелак.